каштаваць $1610, і гэта без уліку пералётаў. Каб трапіць у КНДР, давядзецца заплаціць звыш 900 рублёў, і гэта толькі ў адзін канец да расійскага Уладзівастоку, а адтуль за яшчэ адзін пералёт у Пхеньян, заўважыў партал онлайнер. Вітаю ў студыі Белсат, з вамі Віталь Бабін. Самыя важныя і цікавыя тэмы за гэты тыдзень у нашай праграме. Запрашаю. Мюнхенская канферэнцыя па бяспецы. Калі чакаць перамоў наконт замірэння ва ўкраіне, якое месца ў іх будзе займаць Беларусь? Беларусь, конечно, не ў цэнтральным фокусе, але я спадзяюся, што і ось гэта заўвага і Зеленскага, і нашы намаганні будуць мець свае вынікі. Угода США і Лукашэнкі, колькі палітвязняў можа вызваліць дыктатар, і што ён за гэта атрымае ад адміністрацыі Дональда Трампа? Далучэнне беларускіх дэмакратычных сілаў да гэтых перамоваў магло ўвогуле прывесці да яго срыву. Евген Дудкін, якога ў беларускай хрысціянскай дэмакратыі абвінавачваюць у супрацы з КДБ, прыйдзе ў наш эфір і адкажа на сур'ёзныя закіды ў свой адрас. Далейшие разбиральніцтвы па дэструктыўнай дзейнасці ў партыі БХД дадзенай асобай выявілі, што Евген Дудкін даўно з'яўляецца таемным супрацоўнікам КДБ. Прэзідэнт Францыі Эмануэль Макрон збірае лідараў еўразвязу Вялікай Брытаніі ў панядзелак у Парыжы. Яны паспрабуюць пераканаць прэзідэнта США не спяшацца з мірнымі перамовамі з Расіяй. На Мюнхенскай канферэнцыі па бяспецы США пацвердзілі свой намер хутка замарозіць вайну і перакласці адказнасць за абарону Ўкраіны на плечы еўрапейскіх дзяржаваў. Пра вынікі Мюнхенскага форуму бяспекі, што завяршыўся сёння, распавядзе Александр Папко. Старшыня еўрапейскай дыпламатычнай службы Кая Калас у нядзелю раніцы сабрала тут у Мюнхене міністраў замежных справаў краінаў еўрапейскага звязу. Яны абмеркавалі бяспеку Украіны і Еўропы. Адбылося гэта пасля таго, як спецыяльны пасланнік Белага дому Кіт Келах заявіў, што краіны еўрапейскага звязу не дапусцяць да мірных перамоваў па Ўкраіне. Кая Калас спрабуе змякчыць пазіцыю Вашынгтону. Дагэтуль мы былі адзіныя, мы згодныя, нам трэба рабіць болей для нашай абароны. Аднак таксама нам трэба пераканаць амерыканцаў, што ўкраінскі суверэнітэт не адзінае пытанне, якое развязваецца на гэтай вайне. Таксама гэта пытанне суверэнітэту Еўропы, але значна шырэй. Бяспекі дачыненняў між Еўропай і ЗША, а таксама бяспекі ўсяго свету. Як паведамляе агенцтва Reuters, Вашынгтон патрабуе ад еўрапейскіх партнёраў выслаць свае войскі ва ўкраіну для гарантавання міру. Ад Кіеву ж Вашынгтон патрабуе даць права здабываць ва ўкраіне рэдкія металы, пры гэтым браць на сябе адказнасць у выпадку новага ўварвання Расіі і абараняць Украіны Вашынгтон не хоча. Магчыма, таму Владзімір Зеленскі тут на Мюнхенскай канферэнцыі заклікаў еўрапейскія краіны стварыць агульнаеўрапейскую армію, каб Еўропа і Украіна маглі абараняцца разам. А калі Расія пачне аперацыю пад абманным сцягам, ці ўвядзе з Беларусі салдатаў без знакаў адрознення, як у Крым у 2014-м, як хутка адрэагуюць хаўруснікі, і ці будуць яны ўвогуле рэагаваць? Учора тут у Мюнхене віцэ-прэзідэнт ЗША даў зразумець гэта. Дзесяцігоддзі, сказаў ён, дзесяцігоддзі старых стасункаў Еўропы і Амерыкі сканчаюцца. Адгэтуль усё будзе іначай. Еўропа мусіць прыстасавацца да гэтага. Спадарства, я веру ў Еўропу. Упэўнены, вы таксама. І я заклікаю вас дзеяць дзеля вашай жа выгады. Да таго ж важным, на думку Зеленскага, з'яўляецца абараніць лінію міжнароднага права. Паводле яго яна праходзіць па ўсходніх межах Фінляндыі, краінаў Балтыі, па ўсходняй мяжы Беларусі, па ўсходняй мяжы Украины. Со словамі Владимира Зеленскага, солідарны кіраўнік Еўрапейскай рады Антоніу Кошта таксама пра стварэнне, неабходнасць стварэння еўрапейскага рашэння ў галіне бяспекі заяўляў прэзідэнт Чэхіі Петр Павел, прэм'ерка Даніі Мэтта Фрэдрыксон, таксама міністр замежных справаў Францыі Жан-Ноэль Баро.
Гэта тое, пра што Францыя пачала казаць яшчэ ў 2017 годзе. Еўропа мусіць узяць адказнасць за сваю бяспеку. Мы сутыкнуліся з новаю рэчаіснасцю. Доўгі час мы ставіліся досыць нерупатліва да нашай бяспекі, якую мы аддалі на субпадрат нашым амерыканскім хаўруснікам. Суцішыць трывожныя настроі паспрабаваў намеснік міністра абароны Польшчы Павел Залеўскі. Пасля сустрэчы з кіраўніком Пентагону Пітам Хэксетам Павел Залеўскі заявіў, што, па-першае, Злучаныя Штаты не сыходзяць з Еўропы. Па-другое, Злучаныя Штаты не спыняюць вайсковае падтрыманне для Украіны. Адначасова стала вядома, што праз некалькі дзён дзяржсакратар Злучаных Штатаў Марко Рубіо адправіцца ў Саудаўскую Аравію. Там упершыню ён павінен сустрэцца з прадстаўнікамі Крамля. Ані прадстаўнікоў Украіны, ані прадстаўнікоў Еўрапейскага звязу на гэтую сустрэчу не запрасілі. Александр Папко, спецыяльна для Белсата, Мюнхен. Ну а мы застаемся ў тэме Мюнхенскай канферэнцыі па бяспецы. Якія сустрэчы правялі беларускія дэмакратычныя сілы падчас гэтай імпрэзы? І галоўнае, якія вынікі з гэтых спатканняў можна чакаць? З намі на сувязі наш калега Сергей Пелеса. Сергей, вітаю. Магчыма, табе вядома, пра што Ціхановская размаўляла з прадстаўнікамі адміністрацыі Дональда Трампа? Добрый вечер, Виталий, добрый вечер, дорогие сябры. Так, мне падаецца, што галоўнае, то, што адбылося, што тычыцца закулісных куларных размоваў, гэта размова Светланы Ціхановскай як з прадстаўнікамі амерыканскага кангрэса і сената, так і ў першую чаргу з генералам Кітам Келлагам. Гэта спецыяльны высланнік, спецыяльны прадстаўнік прэзідэнта США Дональда Трампа па справах Расіі і Украіны. І Светлане Ціхановскай удалося сустрэцца з Кітам Келлагам. Яна казала яму пра тое, што яна ім патлумачыла важнасць устойлівага трывалага міру і тое, што патрэбная прадказальная Беларусь. Беларусь без расійскай вайсковай прысутнасці. Яны дамовіліся працягваць камунікацыю. То бок гэта быў першы кантакт. І вось цяпер мы бачым кадры учорашняй дыскусіі з удзелам Кіта Келлага. Гэта была адзіная дыскусія на ўсёй канферэнцыі цягам 3 дзён, дзе удзельнічаў у дыскусіі можна было пытанне задаваць прадстаўнік дзейснай амерыканскай адміністрацыі. І што цікава, менавіта Светлана Ціхановская была той асобай, якая першая з усіх задала пытанне менавіта Кіту Келлагу. Яна запытала пра тое, каб яна дакладней не запытала, а агучыла праблему, каб Беларусь не была на кшталт суцішальнага прыза Пуціну пасля вайны. І мне здаецца, Кіт Келлаг пачуў яе, хаця адказу на гэтае пытанне, як зрабіць так, каб Беларусь не была суцішальным прызам для Пуціна, не было, але пытанне было гучна пастаўлена у дыскусіі, да якой прыглядаўся ўвесь свет. Бо гэта была адзіная дыскусія з удзелам Кіта Келлага. Што цікава, Светлана Ціхановская сидела за ім, мы бачым цяпер гэты кадр, она акурат за ім сидіць блізка. І калі задала пытанне, гэта было вельмі блізка, он яе фізічна пачуў, так? Потым яны сустрэліся, яны абмяркоўвалі магчымасці, яны абмяркоўвалі праблематыку Беларусі. Таксама Светлана Ціхановская сустракалася, як я ўжо раней казаў, з прадстаўнікамі Кангрэса США і сенатарамі. Там гутарка шла пра тое, каб арганізаваць слуханні ў парламенце США, і наколькі я разумею, Ціхановская дамовілася пра тое, што адбудуцца такія слуханні у парламенце США па справе Беларусі. Таксама яна агучвала прапанову пра тое, каб паклікаць спецыяльнага прадстаўніка США, новай адміністрацыі па справах Беларусі, і таксама абмеркавала падтрымку медыа ў грамадзянскай супольнасці. Ціхановская прапаноўвала зрабіць выключэнне для беларускай грамадзянскай супольнасці і журналістаў і размарозіць, аднавіць фінансавую падтрымку Амерыкі для беларускіх медыяў і для беларускіх грамадскіх арганізацыяў. Цікава, што амерыканцы досыць ахвотна адкрытыя на размовы з Светланай Ціхановскай. Гэта звязана з тым, што да рэжыма Лукашэнкі ў Менску няма даверу. Я сёння па выніках канферэнцыі размаўляў з генерал-лейтенантам арміі США ў адстаўцы Бенам Ходжесам, які некалі, нагадаем, наведаваў Беларусь у складзе амерыканскай дэлегацыі і сустракаўся з Лукашэнкам. Мы размаўлялі з Бенам Ходжесам пра Беларусь, пра Украіну, і
Ён патлумачыў мне, чаму не вельмі ахвотна хочуць кантактаваць з рэжымам Лукашэнкі па сур'ёзных справах. Я прапаную паслухаць заяву былога амерыканскага генерал-лейтенанта Бена Ходжеса. Праблема ў тым, што няма даверу да Менску. Ніхто не верыць, што Беларусь сапраўды суверэнная і незалежная. Справядліва ці не ў гэтым справа. Людзі Беларусі павінны вызначыць, як яны бачаць сваю ролю ў гэтым. Проста быць месцам спатканняў, як Менск-1 і Менск-2. Цяпер у разуменні большасці людзей гэта была катастрофа. Про Беларусь казаў таксама і прэзідэнт Украіны Владимир Зеленскі. Сергей, як вось адрэагавалі на гэтую сенсацыйную заяву прэзідэнта Украіны пра тое, што ўжо ў гэтым годзе расійская армія плануе размясціць на тэрыторыю Беларусі вялікую колькасць расійскіх вайскоўцаў, ажно да 15 дывізіяў, 150 тысяч расійскіх вайсковых службоўцаў? Так, я запытаў гэта таксама генерал-лейтенанта Бена Ходжеса, які яшчэ да 2017 года камандаваў амерыканскімі сіламі ў Еўропе, гэта дасведчаны баявы генерал. Ён даволі скептычна аднёсся да магчымасцяў расейцаў размясціць такую вялікую колькасць войскаў. Я яго запытаў, а калі все-таки расейцы наважацца гэта зрабіць і знойдуць такую магчымасць, што будзе азначаць такі крок па размяшчэнні вялікай групоўкі расійскіх войскаў на тэрыторыі Беларусі, што будзе азначаць гэты крок у дачыненні да ЗША? Прапаную паслухаць адказ генерала Ходжеса. Я бы ўспрыняў гэта як вельмі ясны сігнал з расійскага боку, што яны не зацікаўленыя ў спыненні вайны і якім-небудзь мірным развязанні. Прэзідэнт Трамп казаў публічна 2 або 3 разы. Пуцін казаў мне, і я яму веру, што ён хоча спыніць забойствы. Размяшчэнне войскаў такога тыпу нават для вучэнняў будзе ўспрынята як рэальная непавага да Трампа. Амерыканцы не хочуць размаўляць з рэжымам Лукашэнкі, аднак ёсць інфармацыя ад Нью-Йорк Таймс пра тое, што ёсць ужо згода нібыта паміж Лукашэнкам і адміністрацыяй Дональда Трампа аб паслабленні санкцыяў. І гэта гаворка ў першую чаргу пра вызваленне палітвязняў. Ці гэтая тэма таксама нейкім чынам гучала падчас Мюнхенскай канферэнцыі па бяспецы? Гэта тэма гучала хутчэй у маіх кулуарных размовах з экспертамі, якія выказвалі розныя версіі таго, чаму нагул інфармацыя пра тое, што можа быць такая угода, частка санкцыяў, між іншага санкцыі, якія былі ўведзеныя на калійныя ўгнаенні, абмежаванні супраць калійных угнаенняў, то бок здымаюць частку санкцыяў, Лукашенко вызваляе палітычных вязняў. Гэта вельмі такая сумнеўная справа, не зусім зразумела, хто апублікаваў гэту інфармацыю і чаму, дакладней, хто зліў гэта Нью-Йорк Таймс. Тут эксперты і я асабіста не да канца веру, што гэта былі заходнія дыпламаты. Аднак тут гаворка ідзе пра тое, што з Лукашэнкам кантактуюць, натуральна, кантакты адбываюцца, але давера да яго няма. Таму кантакты гэтыя адбываюцца толькі вось у гэтай справе. Санкцыі і палітвязні, так? Не ідзе гаворка пра кантакты, напрыклад, пра ўдзел Лукашэнкі ў нейкіх там мірных перамовах такім ці іншым кшталце. Ужо заканчваючы падсумаванне канферэнцыі, хацеў бы азначыць, што апошняя дыскусія падчас Мюнхенскай канферэнцыі, якая скончылася некалькі гадзінаў сёння, это была дыскусія з удзелам менавіта Святланы Ціханаўскай. Яна скончыла гэтую канферэнцыю, і Святлана Ціханаўская з галоўнай трыбуны Мюнхенскай канферэнцыі між іншага нагадала пра гісторыю Марыі Зайцевай. Яна падала прыклад гэтай адважнай жанчыны беларускі, якая змагалася за свабоду Беларусі, у 2020 годзе пратэставала, пацярпела, была паранена, і потым яна далучылася да абаронцаў Украіны і загінула ў баі у абароне Украіны. Гэта быў вельмі сімвалічны момант, які ўсіх узрушыў, і гэты выступ быў сустрэты апладысментамі. І такім чынам фактычна скончылася Мюнхенская канферэнцыя, вось гісторыя нашай змагаркі, нашай снайперкі, добраахвотніцы Марыі Зайцевай. Віталь? Сергей, дзякуй вялікі за гэтыя падрабязнасці і, канешне ж, за працу падчас Мюнхенскай канферэнцыі па бяспецы. І, дарэчы, у першы ж дзень гэтай імпрэзы са Святланай Ціханаўскай размаўляў наш калега з рэдакцыі «Вот так» Александр Папко. У цэнтры ўвагі заява украінскага лідара Зеленскага датычна Беларусі. Прапануем вам урывак. Цалкам жа інтэрв'ю забранай прэзідэнткай ужо неўзабаве на нашым Ютубе. Таксама ў першы дзень Мюнхенскай канферэнцыі вы абмяркоўвалі сітуацыю ў Беларусі з еўрапейскімі экспертамі і палітыкамі, з палітыкамі-экспертамі з краінаў еўрапейскага звязу. Скажыце, калі ласка, які месседж
Якую стратэгію вы ім параілі весці ў стасунку да Беларусі? Ну, перш за ўсё, я нагадала і падкрэсліла, што трэба размяжоўваць рэжым Лукашэнкі і беларусаў, якія ахвяруюць сабой, якія змагаюцца за вызваленне нашых палізняволеных штурмаў і таксама за незалежнасць Беларусі. Але, канешне, галоўны пасыл у кантэксце магчымых перамоваў па Украіне, каб Беларусь не адклалі на потым, каб Беларусь не аставілі ў сферу ўплыву Расіі, бо, як мы ўжо папярэдне казалі, гэта можа быць пагрозай у дальнейшым вельмі моцнай для замежнікаў, што Беларусь гэта не справа толькі беларусаў, а справа Еўропы і ЗША таксама. Каб калі будуць перамовы па Беларусі, дамагаліся ўвядзення расійскіх войскаў, дамагаліся не умяшальніцтва ва ўнутраннія справы Беларусі і увогуле, каб выцягнуць Беларусь з вайны, што без свабоднай дэмакратычнай Беларусі не будзе міру і бяспекі ў краіне. То бок я да сіх пор бачу, што не ўсе увогуле гэта разумеюць і вось думаюць, што мы вырашым з Украінай. Ну, там все будем выбудоўваць, разбудоўваць, а пра Беларусь час ад часу забываюцца. Не ўсе, але ўсё роўна ёсць такія галасы: «О, мы пра гэта нешта не падумалі». І Беларусь, канешне, не ў цэнтральным фокусе, але я спадзяюся, што і ось гэта заўвага і Зяленскага, і нашы намаганні будуць мець свае вынікі, і за сталом перамоваў Беларусь будзе гучаць. Сакрэтныя перамовы паміж урадам ЗША і Лукашэнкам, ці сапраўды яны адбываюцца, на што гатовыя пайсці бакі ў пытаннях вызвалення палітвязняў і частковага паслаблення санкцыяў, да якую ролю ва ўсім гэтым іграе Масква? Кацярына Гардзеева ведае адказы на гэтыя пытанні. Адносіны паміж Вашынгтонам і афіцыйным Менскам, падаецца, пачалі цяплець. Прынамсі, адпаведныя сігналы ў бок новай амерыканскай адміністрацыі робіць Александр Лукашенко. Гэтак з пачатку года за краты выйшлі 4 палітвязняў, пра свабоду якіх клапаціўся ўрад ЗША. Ці саступіў Дональд Трамп аднаму з асноўных прынцыпаў амерыканскай знешняй палітыкі і ўсё ж пайшоў на перамовы з тымі, хто трымае людзей у закладніках. Раней прадстаўнікі адміністрацыі Трампа адзначалі, яны перамоваў з Лукашэнкам не вядуць. Маўляў, беларускі дыктатар сам шукае кантактаў з новым амерыканскім урадам. Доказам прыязнасці рэжыму нібыта было вызваленне журналіста амерыканскага радыё «Свабода» Андрэя Кузнечыка, актывісткі і шматдзетнай маці Алены Маўшук, уладальніцы пашпарта ЗША Анастасіі Нуфер і яшчэ аднаго грамадзяніна Злучаных Штатаў, чыё імя не раскрываецца. Прэзідэнт Беларусі робіць гэта, падабаецца ён ці не. Гэта дакладна сведчыць пра тое, што ягоныя людзі спрабуюць змяніць тон у адносінах з адміністрацыяй, ведаючы, што прэзідэнт ЗША клапоціцца пра вяртанне сваіх грамадзянаў. Цяпер жа памочнік дзяржсакратара ЗША ў пытаннях усходняй Еўропы Крыстафер Сміт, які асабіста суправаджаў былых вязняў пры выездзе з Беларусі, ды называў іхнае вызваленне аднабаковым жэстам з боку ўладаў Лукашэнкі, у інтэрв'ю выданню «Нью-Йорк Таймс» адзначае, падчас візіту ў Менск ён сустрэўся не толькі з Лукашэнкам, але і з кіраўніком КТБ Іванам Церцелем. Маўляў, бакі рыхтуюць угоду, паводле якой з турмаў можа выйсці мноства палітычных зняволеных, у тым ліку вядомых. Яны пачалі больш інтэнсіўныя кантакты з рэжымам Лукашэнкі. І нават калі мы уявім сабе, што рэжым Лукашэнкі нічога не атрымаў за гэта, прабачце, я гэта не веру, яны маглі нешта вытрагаваць, але ж яны атрымалі вельмі важнае нават зараз, гэта камунікацыю, гэта інтэнсіфікацыю кантактаў з Дзярждэпам і Белым домам.
Акрамя таго, Лукашенко можа атрымаць куды больш значныя для сябе рэчы. Гэтак, паводле СМІТа, у абмен на зняволеных Злучаныя Штаты гатовыя аслабіць санкцыі супраць беларускіх банкаў і сектару калійных угнаенняў. Змякчэнне абмежаванняў, якія раней лабіявалі прадстаўнікі офісу Святланы Ціханаўскай і дэмакратычнай ініцыятывы, ухваляе лідар руху «Вольная Беларусь» Зянон Пазняк. Санкції будем душить, пакуль іх не выпусцім. Уже 5 год душаць і нічого не атрымліваецца. Практычна яны прыводзяць да разбурэння дзяржавы, это першае, разбурэння беларускай эканомікі і гандлю. Ціханаўская жа зазначае, Лукашэнку найперш хвалююць абмежаванні, якія б'юць па ягоным асабістым гаманцы, а не па бюджэце краіны. Таму, калі і змягчаць санкцыі, то толькі па спыненні рэпрэсіяў. А вось тое, што цяпер на волю выйшлі палітвязні, гэта вынік супрацы офісу Ціханаўскай з амерыканскім бокам. Мы працягнем працаваць над усімі магчымымі варыянтамі вызвалення беларускіх палітвязняў. Яшчэ раз падкрэслю, што это асноўны прыярытэт дзейнасці офіса Святланы Ціханаўскай, кабінету пераходнага кабінета, яе асабіста ўсёй нашай каманды. Аднак удзел прадстаўнікоў офісу Ціханаўскай у вызваленні вязняў, прынамсі наўпроставы, ставіць пад сумнеў наш суразмоўца Антон Пянькоўскі. Далучэнне беларускіх дэмакратычных сілаў да гэтых перамоваў магло увогуле прывесці да яго срыву. Амерыканскі урад увогуле неяк далучыў беларускія дэмакратычныя сілы у якасці зараз офіса Святланы Ціханаўскай і яе дарадцаў на вельмі апошніх стадыях. Сам жа Лукашенко вызваленне вязняў не каментаваў. За яго гэта зрабіла Наталія Эйсмант. Шырокі жэст нібыта зроблены на просьбу ЗША. Што Белы дом паабяцаў за гэта, прэсавая сакратарка не агучыла. Як і тое, ці гатовы рэжым да адлігі. Палітвязняў можна набіраць бясконца, арыштоўваць новых людзей. Таму для Менска гэта прымальны фармат перамоваў. Менска цікаўна жыць. Безумоўна, да нейкіх тут звыш глобальных рэчаў наўрад ці можна дамовіцца, бо проста амерыканскія інтарэсы у Беларусі аб'ектыўна не такія вялікія, як у іншых рэгіёнах. Гэтак цяпер у коле інтарэсаў ЗША Расія. У гэтыя дні краіны рыхтуюць чарговы абмен. У рамках угоды Вашынгтон плануе перадаць афіцыйнай Маскве IT-прадпрымальніка Аляксандра Вінніка, адсуджанага за адмыванне больш як 4 мільярдаў долараў. Акурат гэта дае падставы меркаваць, што беларусы апынуліся на волі праз больш глобальныя перамовы. Гэты крок насустрач адбыўся у кантэксце размовы паміж Трампам і Пуціным, у кантэксце абменаў паміж США і Расіяй вязнямі. І, адпаведна, выглядае, што Лукашенко тут проста і не быў надта суб'ектным. Ён проста робіць частку з таго, што ўвогуле ёсць кантэкстам адносін Пуціна і Трампа. Ці дададуць новыя імёны беларусаў у спіс на абмен, пакуль невядома. Раней дзяржсакратар ЗША Маркаў Рубіў заклікаў рэжым Лукашэнкі адпусціць за кратаў усіх палізняволеных. Праваабарончая ініцыятыва «Дысідэнт Бай» прызнае больш за 1300 асуджаных паводле палітычных справаў. Кацярына Гардзеева, Белсат. Канешне ж, працягнем абмяркоўваць гэтую важную тэму з нашым наступным госцем. Александр Фрыдман, палітычны аналітык і гісторык з намі на відэасувязі. Спадар Александр, вітаю вас. Добрый вечер, спадар Віталь, вітаю. Як вы лічыце, якія шансы, што такі сцэнар ввогуле будзе зрэалізаваны і чым ён абернецца для самога Александра Лукашэнкі? Тут я бы досыць стрымана пакуль выказваўся на гэты конт, пакуль тое, што мы бачым, з аднаго боку, калі рыхтуюцца такія здзелкі, як вядома, гэта не апублічваецца. А тут ужо шмат інфармацыі ў публічнай прасторы, асабліва з амерыканскага боку. І амерыканцы ж таксама адкрыта кажуць, што іх планы не абмяжоўваюцца толькі вызваленнем палітвязняў. Палітвязні или магчымае спыненне рэпрэсій у Беларусі, пра што таксама казаў СМІТ, гэта хутчэй такая СМІТ альбо
альбо выданне Нью-Йорк Таймс, гэта ўжо, канешне, такое другаснае хутчэй. Там жа гаворка ідзе больш сур'ёзна. Яны маюць свае мэты, так бы мовіць, даць пэўную палёгку Лукашэнку, пашырыць ягоныя магчымасці, ну і врэшце рэшт адцягнуць яго ад Масквы. Гэта тое, што і рабіла, дарэчы, амерыканская адміністрацыя падчас першага тэрміну Трампа. Ну, прынамсі, спрабавала гэта зрабіць. Лукашенко, напэўна, быў бы і не супраць атрымаць новыя магчымасці, асабліва ў кантэксце таго, што зараз адбываецца, магчымыя перамовы з Расіяй, з Украінай, калі скончыцца вайна, ён не вельмі жадае апынуцца сам-насам з Пуціным, і тады і павялічыцца і друк менавіта. Уплыў расійскі яшчэ больш павялічыцца на яго, таму, можа, ён бы не супраць зрабіць нейкія крокі ў амерыканскім накірунку, але ж гэта ўсё ж такі вельмі рызыкоўна для яго, і справа не ў палітвязнях. Палітвязняў то ён можа выпусціць. Пытанне ў нейкай адлігі ў Беларусі. Ён жа ведае, што калі пачнецца адліга, і такі вопыт у яго ўжо быў напрыканцы 10-х гадоў, гэта можа скончыцца для яго вельмі дрэнна. Это значит, что, в принципе, ён не можа гарантаваць вось гэтай інфармацыі, якую Крыстафер Сміт нібыта агучыў падчас вось гэтага зліву у выданні Нью-Йорк Таймс, што Лукашенко спыніць рэпрэсіі узамен на тое, што, ласна, Злучаныя Штаты могуць аслабіць санкцыі супраць айчынных банкаў і айчыннага калію. Ну, тут адразу ўзнікае пытанне, а што значыць спыніць рэпрэсіі? Можа, тое, што амерыканцы лічаць спыніць рэпрэсіі, гэта адно, а Лукашенко уяўляе сабе зусім іншае. Думаю, што Лукашэнкі гульня досыць простая. Паспрабаваць сапраўды атрымаць нейкія стасункі са Злучанымі Штатамі, магчыма, санкцыйныя паслабленні, а можа, увогуле адмену санкцый. Ну і там згуляць, як заўсёды, як ён гэта звычайна робіць. Зрабіць як мага менш, атрымаць як мага больш. Я не ўпэўнены, што Лукашенко гатовы да нейкай лібералізацыі. Гэта, зыходзячы з яго асабістага вопыту 20-го году, гэта вельмі малаверагодна. Што тычыцца амерыканцаў, я таксама не думаю, што ў сённяшняй адміністрацыі ёсць нейкія сур'ёзныя ілюзіі наконт Лукашэнкі. А што тычыцца палітвязняў альбо дэмакратызацыі Беларусі, ну гэта відавочна не прыярытэт амерыканскай палітыкі. І яны таксама, думаю, дакладна разумеюць, што Лукашэнкі магчымасці сысці з-пад расійскага ўплыву вельмі абмежаваныя. Так што гэты зліў, ён, магчыма, яшчэ разлічаны на тое, каб, так бы мовіць, убіць такі пэўны клін паміж Масквой і Мінскам. Ну, власна, выказвалася версія таксама, што гэты зліў зроблены для таго, каб Лукашенко не змог весці нейкі дыялог са Злучанымі Штатамі. У нас таксама ёсць меркаванне адносна гэтай угоды і, уласна, таго, ці будуць нейкія санкцыі, ну, прынамсі, хоць крышачку паслабленыя ў дачыненні айчынных банкаў і калію. У нас ёсць меркаванне галоўнага дарадцы Святланы Ціхановскай, Франака Вечорка. Давайте паслухаем, вернемся да нашай размовы. Пазіцыя прынцыповая, і ў нас, у нашых саюзнікаў, што калі гаварыць пра змякчэнне санкцыяў, можна гаварыць толькі пра тыя санкцыі, якія былі ўведзеныя за парушэнне правоў чалавека, за рэпрэсіі, за арышты. Іх не так шмат. Абсалютная бальшыня санкцыяў былі ўведзеныя за вайну і з дапамогу Лукашэнкам Расіі, пастаўкі зброі і так далей. Таму гэта тыя санкцыі, якія былі ўведзены ў асноўным 21 годзе. Гэта частка фінансавыя санкцыі, гэта частка угнаенняў. Гэта тыя, пра якія можна размаўляць. Спадар Александра, ну зразумела, што амерыканскія санкцыі гэта адное, а еўрапейскія, хоць і ў нейкім ступені яны разам ідуць у павестцы Беларусі, ўсё ж такі іншае. І тут пытанне, ці будзе, калі ўсё ж такі гэтыя паслабленні ці частка адменаў гэтых санкцыяў можна будзе чакаць пасля гэтай угоды меркаванай, ці Трамп будзе націскаць на Брюссель у тым ліку, каб гэтыя санкцыі ў дачыненні да рэжыму ў Менску змякчылі. Думаю, што тут асабліва не. Гэта калі будзе гульня, дык гэта будзе гульня амерыканская, прычым тут менавіта яна звязана з тым, не з дэмакратызацыяй, не з паляпшэннем становішча ў галіне правоў чалавека ў Беларусі, але з стаўленнем Лукашэнкі да Расіі. Што тычыцца еўразвяза, то там больш усё ж такі сур'ёзная гаворка, там ідзе еўразвяз куды больш шчыльна займаецца праблемамі дэмакратызацыі
Беларусі гэтымі пытаннямі. Так што я думаю, там калі нейкія перамовы пачнуцца, цалкам магчыма, калі амерыканцы дасягнуць нейкага поспеха ў перамовах з Лукашэнкам, то можа паспрабаваць і Еўропа. Але зноў жа, я да любых перамовах з Лукашэнкам, асабліва паспяховых, я стаўлюся вельмі скептычна. Гэта асаблівага поспеху не мела ў іншыя часы, у тым жа 10-м годзе, калі польскі міністр замежных спраў Сікорскі разам сваім нямецкім тагачасным калегам Вестэрвэле спрабаваў дамаўляцца з Лукашэнкам. Былі ж візіты і падчас 10-й, па апошняй частцы 10-х гадоў, Пампео альбо Болтон, яны таксама размаўлялі з Лукашэнкам. Но ў выніку тая мэта, якая ставілася, дэмакратызацыя Беларусі, альбо прынамсі адцягнуць Лукашэнку ад Расіі, каб ён пайшоў на дыстанцыю, гэтага не атрымалася тады. Ну а што казаць пра сітуацыю сёння, калі ступень залежнасці Лукашэнкі ад Расіі непараўнальная з тым, што было раней. Так што Лукашенко, канешне, будзе спрабаваць знайсці для сябе новыя магчымасці, знайсці палёгку, знайсці поле для манёўра. Але нельга забывацца і пра Расію, якая, уласна кажучы, вельмі уважліва сочыць відавочна за гэтымі падзеямі і будзе рэагаваць. Я б тут нават яшчэ звярнуў увагу на тое, што у перамовах з беларускага боку удзельнічалі не прадстаўнікі МЗС, нягледзячы на тое, што Сміт усё ж такі перш за ўсё ён дыпламат. Гэта ў Беларусі яго лічаць супрацоўнікам ЦРУ, але перш за ўсё ён сапраўды дыпламат. А вось прадстаўнікоў беларускага МЗСу на перамовах з ім відавочна не было. Затое быў Церцель, кіраўнік КДБ, чалавек, які вядомы асабліва шчыльнымі і цеснымі стасункамі сваімі расійскімі калегамі. То бок, магчыма, Лукашенко падключыў менавіта на гэтыя перамовы Церцеля, ведаючы, што, можа, і Масква ў выніку атрымае інфармацыю пра гэтыя перамовы, і каб у Масквы не склалася ўражанне, што Лукашенко імкнецца весці нейкую патаемную гульню за спіной у Расіі. Бо вось такое яму, відавочна, Расія не даруе, і будзе адпаведная рэакцыя з боку Расіі. Александр, вось Ціхановская ў Мюнхене сустракалася з прадстаўнікамі адміністрацыі Дональда Трампа. Ці, на ваш погляд, амерыканскія чыноўнікі будуць у большай ступені ставіць цяпер вось на нейкія дамоўленасці з Александром Лукашэнкам у справах вызвалення палітвязняў, налажвання нейкай дыалогу, ці будуць у той ці іншай ступені прыслухоўвацца да дэмакратычных сілаў беларускіх? Адрозненне ад мінулай адміністрацыі, амерыканскай адміністрацыі, якая падкрэслівала значэнне тэмы правоў чалавека, правоў асобы, якая змагалася за распаўсюджванне дэмакратыі па ўсім свеце. Такіх мэтаў у Трампа відавочна няма. Трамп праводзіць прагматычную палітыку, і яму, у прынцыпе, амерыканскаму кіраўніцтву, як мне падаецца, усё роўна, ці маюць яны справу з аўтарытарным рэжымам, альбо яны маюць справу з дэмакратыяй. Нават тое, што мы зараз чуем ад прадстаўнікоў Вашынгтона, там ідзе куды больш крытыкі і жорсткай крытыкі на адрас дэмакратычных краінаў. Стаўленне да дыктатур, яно такое больш лагоднае. То бок, калі у сённяшняй амерыканскай адміністрацыі будуць нейкія магчымасці дасягнуць паразумення з Лукашэнкам, дамагчыся прасоўвання сваіх інтарэсаў, яны гэта зробяць, як мне падаецца, не заўважаючы беларускія дэмакратычныя сілы. Ну вось задача беларускіх дэмакратычных сілаў, і гэтым яны, наколькі я разумею, і займаліся ў тым ліку і ў Мюнхене, нагадваць пра сябе, паказваць, што яны ёсць, што яны прадстаўляюць інтарэсы Беларусі, ну і імкнуцца давесці да амерыканцаў сваю пазіцыю. Гэта рабіць неабходна, а ці будзе поспех, гэта ўжо іншае пытанне. Будзем, канешне, сачыць абавязкова за гэтым. Дзякуй вам вялікі за гэтую размову. Александр Фрыдман, гісторык і палітычны аналітык, быў госцем нашага эфіру. Яшчэ адна важная тэма. На гэтым тыдні ў беларускіх апазіцыйных колах чарговы скандал. Партыя БХД абвінаваціла Яўгена Дудкіна, які быў старшынём фонду ў супрацы на спецслужбы Беларусі, на віну падхапілі медыя. Наша Ніва праз сваю крыніцу паведаміла, што нібыта актывіст прызнаўся, што быў завербаваны КДБ яшчэ напрыканцы 2000-х.
Партия «Белорусская христианская демократия» под кіраўніцтвам Георгия Дмітрука заявила про выяўленне агента КДБ ўнутры супольнасці. У супрацы са спецслужбамі вінаваціць старшыню фонду БХД Яўгена Дудкіна. Нібыта актывіст сам прызнаў гэты факт на паседжанні ўправы партыі ў канцы студзеня гэтага года. Гучную заяву Георгий Дмітрук апублікаваў на сваёй старонцы ў Фейсбуку. Па шматлікіх скаргах сяброў БХД «Белорусская христианская демократия фундация» на дзеянні старшыні фундацыі, радай заснавальнікам фундацыі БХД была праведзена праверка, падчас якой выявілася спроба рэйдэрскага захопу арганізацыі дзеючым прэзісам фундацыі БХД Яўгенам Дудкіным. Далейшыя разбіральніцтвы па дэструктыўнай дзейнасці ў партыі БХД дадзенай асобай выявілі, што Яўген Дудкін даўно з'яўляецца таемным супрацоўнікам КДБ. Правяраннем цяпер нібыта займаюцца польскія спецслужбы. Сам жа Яўген Дудкін зняпраўдзіў у Фейсбуку датычнасць да якой-кольвек працы з КДБ, а распаўсюд такой інфармацыі назваў мэтанакіраванай кампаніяй супраць ягонай асобы. У каментары журналісту Гродна Лайф актывіст патлумачыў, што ён такім чынам правяраў сябра БХД, і ўсё, што адбываецца цяпер, спроба прыбраць яго за незгаворлівасць з гэтай асобай. Ну і, власна, сам Яўген Дудкін ужо з'явіўся ў нашай студыі. Яўген, вітаю. Досыць сур'ёзныя такія абвінавачанні на твой адрес прагучалі. Ты сапраўды тайны супрацоўнік КДБ, як цвярдзіць БХД? Я на сённяшні момант не з'яўляюся супрацоўнікам Камітэта дзяржаўнай бяспекі Рэспублікі Беларусь. Я гатовы адказаць на пытанні, адкуль такія абвінавачванні, каб потым не было власна, тому що просто так не могуць гучаць такія сур'ёзныя ўсё ж такі рэчы. Гэта не просто там, калі мы сядзім, гадаем, гэты агент альбо гэты не агент. Ёсць нейкія факты? Праўда робіць нас свабоднымі. І я сёння гатовы распавесці тыя факты, якія паспрыялі таго, што мяне абвінавачу, што сёння я з'яўляюся агентам КДБ. Адкажу па парадку. Сапраўды я з праўладнай сям'і, якая бачыла, каб я зрабіў кар'еру ў Беларускім рэспубліканскім саюзе моладзі. Бацька міліцыянт. Мой тата працаваў у міліцыі. Я сапраўды думаў, што магчыма пасля ліцэйскага класу я пайду ў акадэмію міністэрства ўнутраных спраў. Гэта праўда. Адзінае, што так сталася, гэта смешна, але мне не хапіла там вагі, і я не прайшоў акадэмію, таму я паступіў у гістарычны факультэт у Магілёве. І да мяне прыйшлі супрацоўнікі КДБ. Они не самі прыйшлі, а яны пазванілі, калі быў універсітэт. Калі гэта было? У якім годзе? Гэта быў 9-й год, это восень літаральна. Я заўважыў, што гэта быў момант, калі я пачаў наведваць заняткі польскай мовы. Гэта я вам магу сказаць дакладна. І яны папросту пачалі, запрасілі, быў званок прыйсці, я не бачыў гэтым нічога дрэннага. Насамрэч я прыйшоў, і была размова, што я там рабіў, з кім я там бачыўся, і говорили про але табе прапанавалі супрацу, так, сапраўды. І ты пагадзіўся на яе? Чому? Я не бачу гэтага зла, бо я чалавек, які вырас у гэтай сістэме. Гэта праўда. Вось сёння я гатовы пра гэта сказаць. І чаму сёння пра гэта гатовы сказаць? Таму што людзі, якія выраслі ў праўладных сем'ях, яны маюць абмежаванае інфармацыйнае поле. Я адзін з тых, які бачыў пазіцыю зусім з іншага боку. То бок тады ты не ўяўляў, што гэта можа быць сапраўды кепска і для цябе, і для ўсіх астатніх. Але, тым не менш, што табе паручылі у першую чаргу рабіць? Па-першае, былі выказаны меркаванні, што нейкія асобы, пэўныя асобы, не буду зараз іх называць, што яны, хутчэй за ўсё, прадстаўнікі замежнай выведкі. Таму трэба было проста назіраць, ці ўвайсці ў давер. У Магілёве падчас твоей вучобы? Так, я хачу на гэта сказаць, сапраўды. Ці можа знайсці нейкія матэрыялы, які бы кампраментавалі гэту асобу. Са свайго боку магу сказаць, што тая асоба, за якой я назіраў, яна не прадстаўлялася, як я гэта ўбачыў. Хтосьці з твайго універсітэту? Я магу сказаць, што я не сабраў і не бачыў нейкія матэрыялы, не ствараў тыя матэрыялы, якія кампраметуюць гэту асобу. І пра гэта ты дакладваў у КДБ? Я дам справдачу, пры размове, што гэта асоба не, хутчэй за ўсё, не з'яўляецца. Але былі людзі, якіх рэальна ты здаў, зліў? Зліў у якім сэнсе? Я не ведаю, паведаміў нейкую вельмі такую вельмі чумлівую інфармацыю, да прыкладу. Інфармацыя, якая бы магла прывесці да затрымання, арышту і суду. Альбо збору кампрамату. Так. Магу сказаць, што ў выніку маёй дзейнасці, бо якая задача была стаяла перада мной, напрыклад, гэта назіраць, каб заўважыць, ці ёсць сапраўды завербаваныя асобы замежнымі структурамі, якія дзейнічаюць на
то, каб знішчыць тэрытарыяльную цэласнасць, дзяржаўны суверэнітэт і канстытуцыйны лад. Так гэта гучыць звычайна ў Беларусі ў сем'ях сілавікоў. І сапраўды я ў гэта веру. Это выйшла з маёй сям'і, з майго выхавання, бо я сапраўды хацеў... Але колькі такіх людзей было, за якімі ты сачыў? Гэта былі людзі... Гэта не то, што там сачыў, так? Але мог назіраць, ці сапраўды ёсць у гэтым выява. Я магу сказаць, што шмат было людзей, якія маглі падазравацца, і я мог са свайго боку адказаць, ці людзі, якія маюць апазіцыйныя погляды, ці сапраўды яны могуць быць агентамі замежных структур, ці наадварот, гэта людзі проста маюць апазіцыйныя погляды, але яны не ёсць небяспечныя для дзяржаўнага лада. І магу канкрэтна, не буду называць это асобы, яны знаходзяцца ў Беларусі, я магу сказаць, што тыя асобы, якім пагражала затрымання, пагражала, да, тому што было падазрэнне з боку ДБЯ, і пра гэта людзей сказаў, што гэтыя людзі не з'яўляюцца вербаванымі, яны не праяўляюць ніякай дэструктыўнай дзейнасці. Ты сцвярджаеш, што па тваіх нейкіх дакладных гэтых запісак у КДБ альбо па выніках тваіх назіранняў ніхто не быў затрыманы альбо рэпрэсаваны ў Беларусі? Я не ведаю, падкрэслю, я не ведаю, каб хтосьці з маіх дадзеных быў затрыманы, арыштаваны, ці асуджаны. Пасля пераезду за мяжу, ці звольнены з ВНУ, ці потым не ўладкаваны на працу. Бо тая суполка, напрыклад, моладзі БХД, якая была ў Магілёве, все скончылі ВНУ. Яўген, пасля таго, як ты пераехаў жыць за мяжу, ці гэтая супраца з КДБ працягвалася? У 2020 годзе я вярнуўся пасля працы на прадпрыемстве, і мне паступіў званок. Жыў ты тут з 18? Да. Я не займаўся супрацай. Чаму? Таму што я ў 2016 годзе паступіў у рыма-каталіцкую семінарыю, і я лічу для сябе, што я, калі планую звязаць жыццё ці стаць святаром, я не мушу займацца пытаннямі дзяржаўнай бяспекі. Окей, але ці спрабавалі да цябе выходзіць службы, каб ты працягваў? І калі даваць адказ на пытанне, да, яны выходзілі, спрабавалі ўзяць інфармацыю, што адбываецца на рымска-каталіцкай семінарыі. Я магу сказаць дакладна, што мой быў адказ наступны, што у рыма-каталіцкай семінарыі горада Пінску няма антыдзяржаўных выказванняў, і фактычна все мы здалі, давай вернемся да падзеяў 20-го і менавіта тваёй дзейнасці за мяжой. І такім чынам, за мяжой я з таго часу, калі ўжо выехаў на эканамічную міграцыю, ніякай супрацы з беларускім КДБ не было. Гэта я гатоў пацвердзіць на паліграфіі, аб чым гавару публічна. І наступнае... Але пры гэтым ёсць такія апасенні ў людзей, што ты, да прыкладу, крытыкаваў там дэмакратычныя структуры, нейкія дэмакратычныя беларускія медыі. Ці гэта проста нейкае супадзенне, не мае нічога датычнага да таго, ці вёў ты нейкую выведчую дзейнасць падчас гэтых акцыяў усіх? Крытыкаваць гэта нармальна, бо мы маем плюралізм, так? А іншая рэч, як мы крытыкуем. Ці ёсць культура крытыкі. Калі мы кажам, што вось гэта мне падабаецца, то, што робіць дэмакратычныя сілы, канкрэтная група, а вось гэтым я не згодны, то гэта канструктыўная крытыка, правда? Бо я бачу, напрыклад, офіс Ціханаўскі, за кім меня замінаюць, да? Я бачу, што ў офісе Ціханаўскай ёсць шмат магчымасцей, і калі яны штосьці робяць, я, конечно, добра, палажыцна, я ацэньваю пазітыўна. Калі ёсць нехта, што я ацэньваю негатыўна, я кажу, чаму я бачу гэта негатыўна. Ці слушна я разумею, што зараз польскія спецслужбы сапраўды правяраюць тваю датычнасць да агентурнай дзейнасці? Калі мы паглядзім на артыкул на радыё «Рацыя», там напісана, што яны правяраюць маю біяграфію, мою дзейнасць. І таму, калі ўжо з'явіўся гэты іншых беларусаў тваіх знаёмых цягаюць на допыт. Я магу сказаць наступнае, што тое, што зараз адбываецца, а менавіта праверка нібыта іншых сяброў, я ведаў пра нібыта допыты з вуснаў іншых сябраў БХД яшчэ у другой палове 24 года, што не было звязана з тым, што я сказаў. Калі ты ўвайшоў у пазіцыйныя структуры, яшчэ, калі я не памыляюся, там у 2010 год, чаму ты, калі быў чальцом партыі, тады не ва ўсім гэтым не сазнаўся? Чаму ты не распавёў пра тое, што ты супрацоўнічаеш з КДБ? Я уважаў гэта наступным, што у партыі ўсе, напрыклад, тая самая БХД, можа існаваць
можа зарэгістравацца. Я лічу, што сапраўды магу дапамагчы гэтай партыі дзейнічаць так, каб яна магла прасоўваць свае ідэі. Як агент КДБ можа дапамагчы зарэгістраваць партыю? Паслухайце, паглядзіце уважліва, што у Магілёве адбыўся сход гарадской суполкі. Я са свайго боку выканаў усе пункты, акрамя апошняга, за які была адказана іншая асоба. А гэта было пытанне юрыдычнага адресу. Евген, гэта ўсё такія дробязі, у якія мы укладаем. Нам трэба шмат часу, так, каб разабрацца ва ўсім, што мы зараз кажам. А я пытаюся канкрэтна, вось, ці не было ў цябе нейкага пачуццё сумлення таго, што ты робіш няслушна? Я пачаў разумець, што дзяржава, а менавіта рэжым Лукашэнкі, сапраўды не абараняе дзяржаўны суверэнітэт, да, і канстытуцыйны лад. У гэта я пачаў разумець. Але іншае пытанне, як выйсці з гэтай сістэмы, як да гэтага паставіцца людзі. Вось гэтаму у мяне ўзніклі пытанні. Разумееце? То бок мяне з'явіўся недавер, што людзі прымуць, што сапраўды я быў. Па-другое, у меня была падпіска аб неразгалошванні дзяржаўнай таямніцы. І калі б гэта магло быць высна на тэрыторыі Беларусі, так, то я мог быць арыштаваны. І тут трэба было думаць, якім чынам тады мне трэба было з'язджаць на эміграцыю за мяжу нейкую краіну? Чаму зараз ты вырашыў прыйсці ў эфір? Бо яшчэ учора ты пісаў пра тое, што гэта ўсё кампраметацыя цябе, што ты хацеў праверыць сябра партыі, такім чынам прызнаўшыся, што ты супрацоўнічаў з камітэтам дзяржаўнай бяспекі. Я магу сказаць наступнае, што я не мог до конца вечара сказаць, што у мяне была супраца, бо я мусіў паглядзець, якая будзе рэакцыя, напрыклад, польскіх сілавікоў. Я ўбачыў артыкул на адным з медыя, а сёння пацверджую, я таксама паглядзеўшы на радыорацыю, што там было канкрэтна, што польскія службы пацвердзілі, што Дудкін быў у них, што ёсць датычнасць, і цяпер я магу пра гэта гаварыць. Чаму пра гэта звяртаю увагу? Бо калі публічна гэта ўсё адразу уваходзіць, то значыць, грамадства пачынае пра гэта гаварыць, а ёсць сапраўдныя агенты, якія проста карыстаюцца гэтай сітуацыяй. Таму што да гэтага моманту... Але ты мог сам пра гэта заявіць, і тады б не спатрэбіліся ўсе гэтыя артыкулы і шмат да цябе пытанняў. У нашай партыі, Беларуская хрысціянская дэмакратыя, было дамоўлена, што не будзем здымаць гэта пытанне, і сапраўды я быў у сілавікоў, і сапраўды аналітыка спакойніка шла. Пытанне іншае, каму быў патрэбны шум, каб звярнуць увагу на мяне, а не на тую дзейнасць, якая была вокруг мае асобы. І вось гэта пытанне, каму гэта было выгадна, каб... Так каму? А гэта хутчэй было патрэбна выгадна КДБ. Я перакананы. Тых людзей, якія працуюць на КДБ, каб іх схаваць. Вельмі шмат усяго адбываецца ўнутры беларускай хрысціянскай дэмакратыі, ёсць розныя домыслы, ёсць нейкія чуткі. Вельмі толькі шкада, што Павел Севярынец, які зараз уклаў шмат сілаў, каб стварыць гэтую партыю, знаходзіцца за кратамі. І калі б ён назіраў за тым, што адбываецца ў палітычных структурах беларускіх і эміграцыі, і ў прыватнасці ў БХД, я думаю, яму было б вельмі балюча. А яму было бы прыемна, што ёсць людзі, якія прызналі сваю памылку і сказалі, што ў іх была гэта супраца. Таму што пытанне ў іншым. Калі мы хочам перацягнуць балота людзей, якія яшчэ не вызначыліся, яны шукаюць толькі аднаго. Каб мы, дэмакраты, сказалі, не бойцеся, не будзе суджэння, бо трэба паглядзець, як рэагуе грамадства. Ну, мы пабачылі, як адрэагавала грамадства, калі стала вядома пра гісторыю з табой. Тым не менш, дзякуй вялікі за тое, што ты набраўся смеласці, прыйшоў да нас у эфір, распавёў усё як ёсць. Я думаю, што яшчэ пытанні, напэўна, будуць, і ты на іх будзеш шчыра адказваць, так як мусіць рабіць сапраўдны хрысціянскі дэмакрат. Дзякуй вялікі, Евген. Дзякуй вялікі, і таксама для гэта ёсць паліграф, каб даць адказ на пытанні, якія хвалююць людзей, каб не было потым супярэчнасцей. Дзякуй. Евген Дудкін быў у нашым эфіры спадарства. Гэтую тэму, я думаю, ўсё ж такі яшчэ працягнуць беларусы абмяркоўваць. А цяпер ідзем далей.
Так лаюць на Еўропу і так у яе мкнуцца. Паводле Белпол у канцы лютага ў Італію збіраецца дэлегацыя беларускай гандлёва-прамысловай палаты. Расследавальнікі з бюро медыа даведаліся, што лукашэнкаўскі бізнэсовец Сергей Цяцерын возіць у Беларусь піва з краінаў, на якія рэжым наклаў так званыя контрсанкцыі. Цякуць у Беларусь грошы і зам. Уладзіслаў Корсак працягне тэму. Заходнія санкцыі – балючая тэма для рэжыму Лукашэнкі, неадназначная для дэмакратычных сілаў. У апазіцыйным асяродку ўсё часцей гучыць меркаванне пра паслабленне абмежаванняў, каб выгадляваць свабоду для беларускіх палітычных вязняў. І пакуль вядзецца гэтая дыскусія, бізнэсоўцы гаманцы Лукашэнкі шукаюць шляхі абыходу, нярэдка паспяхова. А асабліва набліжаным нават дазволена не звяртаць увагі на беларускія контрзахады. Паводле Белполу, прадстаўнікі менскага аддзялення беларускай гандлёва-прамысловай палаты наведаюць італьянскія Мілан і Турын у канцы лютага. Акурат у гэты час у Італіі будуць праходзіць вядомыя ў свеце выставы тэкстылю, гарбарнай і футравай вытворчасцяў. У планах прадстаўнікоў нашай краіны прэзентаваць тавары ды паслугі беларускіх прадпрыемстваў і правесці сустрэчы. Практически все компании входят так или иначе в Белорусскую торгово-промышленную палату, и многие из них, как я сказал, находятся под санкциями. И их появление на территории Европейского Союза опасно. Потому что, во-первых, представителей той или иной страны, принимающей, могут просто со стороны Беларуси обмануть. Назвать, что там Иванов, Петров, Сидоров едут, например, условно не с Пеленга, не с Интеграла и не с Планара, там, условно, или, например, Белома, а с каких-нибудь абсолютно таких гражданских предприятий, которые не имеют отношения к производству вооружений. Таваразварот паміж Беларусю і Італіяй летась склаў блізу 400 мільёнаў еўраў. Яшчэ ў 2020-м ён набліжаўся да 1 мільярда, а пасля штогод змяншаўся. Гэткія візіты прадстаўнікоў беларускіх прадпрыемстваў, няхай і не падсанкцыйных, у ініцыятыве Белпол лічаць непрымальнымі, бо яны могуць шукаць спосабы, як тыя абмежаванні абмінуць. Они могут находить то оборудование, которое сейчас критически важно для системы, дабы она продолжала вот эту милитаризацию белорусской экономики. Знаходзіць дзіры ў эканамічных захадах удаецца і выкрытым гаманцам Лукашэнкі, супраць якіх уведзеныя персанальныя санкцыі. Гэтак расследавальнікі бюро раскрылі, што падкантрольная Сергею Цяцерыну лагістычная кампанія «Усход» з мінулага года завезла больш за 310 тысячаў бутэлек піва з Літвы, Чэхіі і Эстоніі ў Беларусь. Гэтым яна парушыла і законы рэжыму, так званыя контрсанкцыі, якія Лукашенко ухваліў 4 гады таму. Из этих стран большее количество продуктов нельзя ввозить, продукции разной, да, в том числе, например, пиво. То есть пиво из Германии возить можно, а вот пиво из Польши или Литвы уже как бы нельзя, ну, согласно этим контрсанкциям. Гэтак жа ў ланцужках паставак заходніх ласункаў на палічкі беларускіх крамаў фігуруе ўсё тая ж лагістычная кампанія «Усход». Як высветліла бюро ў Міністэрстве антыманапольнага рэгулявання і гандлю, ніводнай квоты на ўвоз у Беларусь згаданай прадукцыі ведомства не выдавала. На мой взгляд, это выглядит как передел рынка, то есть они забрали возможность возить эту продукцию, эти продукты у компаний, которые занимались этим раньше. И теперь этим занимаются только вот конкретно какие-то свои люди, как Тетерин. Прыбыткі рэжыму ад рэалізацыі заходняга піва з шакаладкамі, аднак не параўнаць з выгадай ад удзелу ў схемах абыходу антырасійскіх санкцыяў, ды працы беларускіх прадпрыемстваў на расійскі вайскова-прамысловы комплекс. Паводле беларускага расследавальніцкага цэнтру, да паловы мікрасхемаў, якія расейцы выкарыстоўваюць у ракетах і кіраваных авіябомбах, вырабляюць на менскім заводзе «Інтэграл». Міжнародныя санкцыі накіраваныя на тое, каб прадухіліць пастаўку ў Расію розных тэхналогій, у тым ліку мікрасхемаў, працуюць хоць дзесьці праз пень-калоду, але нейкі эфект маюць. Гэтыя дастаўкі ускладняюцца. На фоне ускладнення гэтых дастаўак ўсё больш і большыя магчымасці адкрываюцца ўласна перад інтэгралам. Прыбытак інтэгралу сапраўды павялічыўся ў 40 разоў у 2024 годзе ў параўнанні з апошнім даваенным 2021 годам.
Атрымоўвае рэжым грошай і па афіцыйных міжнародных каналах. Напрыклад, з ПРААН, якая спецыялізуецца на падтрыманні праектаў у межах устойлівага развіцця. Паводле прадстаўніцы праграмы развіцця ААН Лю Джин-Фэй з 2021 года ў Беларусь трапіла больш за $100 мільёнаў. Пасля 2020 года ПРААН адна з нешматлікіх замежных арганізацыяў, што працягвае дзейнасць у нашай краіне, але не за амерыканскія і еўрапейскія сродкі. Трэба разумець, што грошы, якія яны рэалізуюць, гэта сёння расійскія грошы, кітайскія грошы, ці грошы, якія яны прыцягнулі з нейкіх там іншых там трэціх краін. Я не здзіўлюся там, да, калі там нейкія адукацыйныя праграмы, калі яны ёсць там у гэтым кампаненце, могуць рэалізоўвацца там з тым ідэалагічным зместам, які там сёння ў Беларусі там как бы пракачваецца. Ведаючы пра выкарыстанне шэраг схемаў і кампаніяў пракладак для абыходу санкцыяў Менскам і Масквою, асобныя краіны еўразвязу змяняюць заканадаўства, каб перадухіліць абмінанне. На гэтым тыдні ў Польшчы прынялі папраўкі, згодна з якімі экспарцёры абавязаныя ўказваць канчатковага атрымальніка тавараў і пацвярджаць, што груз не прызначаны для Расіі ці Беларусі. За парушэнне пагражае крымінальная адказнасць, акрамя таго, выяўленыя падсанкцыйныя тавары могуць быць канфіскаваныя. Уладзіслаў Корсак, Белсат. Яшчэ больш навінаў у нашым тэлеграм-канале, на які вы можаце перайсці праз QR-код на вашых экранах. Калі для вас гэта бяспечна, падпісвайцеся і чытайце інфармацыю, якую рыхтуюць нашыя калегі. Таксама заахвочваю зазіраць на інтэрнэт-старонку belsat.eu, аднак перадусім памятайце пра ўласную бяспеку, а ўжо зараз мы прэзентуем вам артыкулы і матэрыялы, якія цягам тыдня падрыхтавалі нашыя калегі з інтэрнэт-рэдакцыю Белсат онлайн праз імгненне. У 2025 годзе з рэзервовага фонду Лукашэнкі, што папаўняецца з бюджэтных сродкаў, выдадуць ажно 46 грантаў. Грошы на даследаванне атрымаюць навукоўцы, спецыялісты ў галінах адукацыі, аховы здароўя, культуры і моладзевай палітыкі. Да наватарскіх праектаў прыгледзеліся і нашыя калегі. Цягам году кожнаму грантаатрымальніку выдаткуюць крыху больш за 1700 рублёў штомесяц. Сярод праектаў вызначэнне тыпу беспілотнікаў паводле гуку, які запрапанаваў Анатоль Свірыдзенка з вайсковай акадэміі. Як зазначыў журналістам Belsat.eu хімік і незалежны навуковец Сергей Бессараб, у цывілізаваных краінах пытанне аналізу акустычных характарыстык дронаў і выкарыстанне нейрасеткавых алгарытмаў для іх выяўлення – гэта ўжо даўно пройдзены этап. У сваю чаргу Вольга Рыбчынская з МДЛУ задумала стварыць кальку з пеўнага сходу. Жанчына хоча запусціць харавы фестываль патрыятычнай песні «Праспяваем разам». Падрабязней пра інавацыйныя ідэі чытайце ў матэрыяле нашых калегаў. Беларускія дэмакратычныя сілы працягваюць абмяркоўваць шляхі вызвалення палітвязняў. Гэтак палітык Зенон Пазняк прапанаваў здымаць санкцыі ўзамен на вызваленне людзей. Ёсць і супрацьлеглая пазіцыя уводзіць яшчэ больш санкцыяў супраць рэжыму Лукашэнкі і больш эфектыўна перакрываць шляхі іх абыходу. Журналісты Belsat.eu празмаўлялі пра розныя падыходы з экспертамі. Праўладны актывіст Юрый Васкрасенскі заявіў, што вызваленне палітвязняў магчымае толькі ў абмен на скасаванне санкцыяў, а таксама прызнанне Лукашэнкі легітымным кіраўніком Беларусі. Палітычны аглядальнік радыё «Свабода» Валер Карбалевіч мяркуе. Васкрасенскі бере на сябе занадта вялікую ролю гаварыць ад імя дзяржавы, ад імя Беларусі. Прычым ён гаворыць менавіта так, як ён нібыта нейкая важная афіцыйная асоба. Але тым не менш агульны пасыл зразумелы. Рэжым гатовы вызваліць палітзняволеных у абмен на адмену санкцыяў і на прызнанне Лукашэнкі кіраўніком Беларусі. Палітыкі ж Павел Латушка і Франак Вячорка падкрэсліваюць толькі працяг санкцыяў і эканамічная блакада здольная прымусіць рэжым да пераменаў. Падрабязнасці чытайце на нашай старонцы belsat.eu. Удзельнік штурму Капітолію, амерыканец Эван Ньюман, адкрыў у берасці амерыканскую рэстарацыю пад назваю «Рут-66». Раней ён атрымаў палітычны прытулак у Беларусі. У інстаграм-аккаунце рэстарацыі ён называе сябе Эванам Джэферсонам, часам прадстаўляецца як Стывен. На працягу некалькіх гадоў Ньюман знаходзіўся ў вышыку ФБР, аднак сёлета ў студзені разам з другімі удзельнікамі штурму Капітолію быў памілаваны Трампам. Падрабязней з гісторыяй незвычайнага амерыканца можна пазнаёміцца ў тэлеграм-канале Белсату.
А відэаблогер Макар Валыкін выдаў у Варшаве сваю першую кнігу пад назвай «Апошняе пакаленне». Яна пра беларускую рэчаіснасць пасля 2020 года і пра спробы беларусаў знайсці сябе у ёй. Вашай увазе ўрывак, але запрашаем паглядзець выпуск праграмы «Мова на нова» цалкам з аўтарам на канале Белсат Лайв. Хтосьці выбірае там забыцца, гуляць так далей. Хтосьці выбірае проста не звяртаць увагу ні на што, а хтосьці, вось як галоўны герой, клічуць Мікіта, ён працуе ў рэкламным агенцтве, і ён спрабуе знайсці так званы правільны шлях, вось як яму выжыць ва ўсім вось у гэтым. У Польшчы вызначыліся са сваім прадстаўніком на 69-м конкурсе Еўрабачання, які сёлета пройдзе ў швейцарскай Базелі. Пераможцай адбору стала спявачка Юстына Стычкоўска. Аднак увагу беларусаў прыцягнуў іншы ўдзельнік конкурсу, дуэт «Свада і Нічас», а напярэдадні дуэт зацікавіў нават Баранавіцкі суд. Падрабязней Андрэй Сульжыц. Адбор на Еўрабачанне заўсёды хвалявальная падзея, якая прыцягвае да экранаў мільёны гледачоў. Сёлета польскі нацыянальны фінал выклікаў інтарэс і беларусаў, бо сярод прэтэндэнтаў быў дуэт «Свада і Нічас» з Беластоку. На адборы яны выконвалі песню «Люстэрка» на падляшскай гаворцы, блізкай да беларускай і украінскай моваў. Дуэт набраў амаль 24% галасоў і заняў другое месца. У сваёй творчасці «Свада і Нічас» спалучаюць электроннае сучаснае гучанне з традыцыйнымі матывамі падляшша. Гэткі стыль выканаўцы называюць музыкаю беластоцкіх фавелаў. Спявачка Нічас Ніка Юрчук, фронтвумен дуэту, нарадзілася і вырасла ў Бельску-Падляскім, які месціцца ўсяго за 30 кіламетраў ад мяжы нашай краіны. Таму дзяўчына добра валодае беларускую моваю. У інтэрв'ю Еўрарадыё Ніка тлумачыла розніцу паміж падляскай гаворкай і нашай роднай мовай. Я таксама вучылася там 9 лет у беларускай школе, так што у мяне так цяпер, напрыклад, гэта так, на беларускай мове гэта цяпер будзе, так, а у нас больш цвёрда так будзе цяпер. Другі ўдзельнік «Свада», ён жа Віктор Шчыгель, прадзюсар і дыджэй з Беластоку, які мае польска-калумбійскія карані. Ён вядомы сваімі эксперыментамі, у якіх аб'ядноўвае народныя інструменты з лацінаамерыканскімі рытмамі. Бадай першы трэк, які пазнаёміў беларускую аўдыторыю з дуэтам і знайшоў водгук у слухачоў, песня «Хаджуя». Заўважыў папулярнасць артыстаў і рэжыму Беларусі. Напярэдадні польскага фіналу Баранавіцкі суд прызнаў інстаграм-аккаунт «Свада Мьюзік» экстрэмісцкімі матэрыяламі. Андрэй Сульжыц, Белсат. На гэтым ставім кропку ў нядзельнай студыі Белсат. Дзякуй за вашу увагу, лайкі і каментары. Я Віталь Бабін, развітуюся з вамі. Зычу спадарству. Добрага вечара. Вітаю ўсіх, хто імкнецца больш даведацца пра тое, што нас чакае. З вами Ольга Старасціна і навіны з будучыні. Мы сегодня замахнулись не просто на цифровизацию, на искусственный интеллект. В парламенте